Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Шаноўныя слухачы, гледачы радыё Марыя, запрашаем вас перанесціся ў даўняе мястэчка Абольцы, дзе ў 14 стагоддзі быў заснаваны адзін з першых рыма-каталіцкіх касцёлаў у Беларусі. У студыі радыё Марыя даследчык, які вывучаў гісторыю мястэчка Абольцы, гісторыю аболецкага касцёла, кандыдат гістарычных навук Олег Дзярновіч. Вітаем вас, спадар Олег. Вітаем наших шановных слухачоў, вітаем Таццяну. Спадар Олег, раскажыце нам, калі ж і ў якіх гістарычных пісьмовых крыніцах упершыню упамінаецца мястэчка Абольцы. Так, адразу такое канкрэтнае пытанне. Добра, адкажу канкрэтна, але прыгадаю вам такую сітуацыю, сябры, што наша сярэднявечча вельмі беднае на пісьмовыя крыніцы. Тым больш на дакументальныя, актавыя. Гэта, ну, скажем так, не заходнееўрапейская, не італьянская сярэднявечча, не французская, дзе там проста корпусы тэкстаў, ну, такой колькасці, што бы нам не цяжка уявіць. Таму мы, безумоўна, маем фрагментарныя прыгадкі, і гэтыя прыгадкі не ёсць сведчаннем таго, што ў гэты час той ці іншае мястэчка, населены пункт узнік. Ну, от пагодзімся з вашай формулай, што сапраўды мы кажам пра першую прыгадку. І гэтая першая прыгадка таксама зроблена ў крыніцы, якая не мае такое абсалютнае датаванне. Так званы спіс гарадоў рускіх дальніх і бліжніх. Так, гэта частка многіх рускіх летапісаў. Вось, але мы можам прыблізна яго датаваць. Так? Гэта канец 14 стагоддзя. Відаць, што гэта было складзена пры двары мітрапаліта Кіпрыяна кіеўскага, і там былі распісаны як бы розныя тэрыторыі, якія, ну, у плане царкоўнай юрысдыкцыі, да, падпадаюць пад уладу кіеўскага мітрапаліта, там асобна спісаны, напрыклад, тут гарады літоўскія. Вот. Абольчы, таксама як літоўскі горад, фігуруе якраз у гэтым спісе. Абольцы, ну, такой форме, як Абольча, там вот написано. Так что давайте лічыць, что в самом конце, ну, может быть, там, 1395, скажем так, год, в самом конце 14 стагоддзя мы маем, вот, сапраўды, першую пісьмовую прыгадку гэтага мястэчка. А ці ведаем мы дакладную дату фундацыі касцёла ў Абольцах? Ведаеце, так. І гэта шчаслівы выпадак, калі мы зусім дакладную, што даволі рэдка для сярэднявечча. Тут штука такая. Ян Лугаш, такі польскі храніст 15 стагоддзя, апісваючы тую, скажем, ну, рэформу назовем, царкоўна-адміністратыўную, якую пасля Крэцкай уніі праводзіў кароль і найвышэйшы князь Ягайла, вот, якраз у сваёй спадчыннай дзяржаве у вялікім княстве літоўскім. Ян Лугаш піша, што пад 1387 годам гэта падзея Ягайла заснаваў 7 касцёлаў. 7 парафій і даў фундацыю на 7 касцёлаў. Так, па тэрыторыі сваёй дзяржавы. Там Вільні, конечно, прыгадваюцца Меднікі, Крэва. Ну і вот, дарэчы, два самых усходніх пункты в одным спісе. Гайна і Абольцы фігуруюць там. Ведаеце, сучасны літоўскі даследчык Дар'юс Баронас, ён як бы пастаў пад сумнеў вот это паведамленне польскага храніста Яна Лугаша. Маўляў, што многія касцёлы, прыгаданы ў гэтым спісе, насамрэч не маюць дакументальнай такой ранняй даты фундацыі. Яны, магчыма, адносяцца да пазнейшага перыяда. І, па-другое, ён яшчэ, ведаеце, зачапіўся да гэтай лічбы 7. Ну, як бы сакральная лічба, ну, в том сэнсе, што умоўная, так? Што вот, вот 7 это значит, што не канкрэтна 7, маўляў, а, ну, вот пэўную колькасць. Так. Я все ж таки прихожу до висновы,
што так прымаючы той пункт, што сапраўды рэальнае ўвасабленне фундацыі магло адбывацца пазней, як у той жа Гане нам цяпер вядома. Так, там яна Айна прыгадваецца еще по такой у літоўскай форме, як яна фігуруе, дарэчы, у літоўскай форме Айна. Але абольцы, вот у чым для нас надзвычай важны, таму што з усіх гэтых 7 касцёлаў парафіяльных, так, менавіта па абольцах да нас дайшоў сам тэкст прывілея. Вот, разумеете, якая такая это рэдкасць. І там дакладна сказано, што 1 чэрвеня 1387 года был фундаваны гэты касцёл. І мне здаецца, што вот эта вот прыгадка, яна ў пэўным сэнсе і пацвярджае, дарэчы, словы Длугаша, таму я бы так зусім скептычна на гэта паведамленне не глядзеў. І гэты прывілей яшчэ ў сярэдзіне 19 стагоддзя, які опісвалі на пергамене, там, з гатычнай лацінай, шрифтам напісанай гатычным, але на лацінскай мове. Яго бачыў яшчэ Юзеф Заянчковскі у сярэдзіне 19 стагоддзя. І ён якраз у часопісе «Атэнеум», там пісьма збярова пасвянцёнай гісторыі, філасофіі, літаратуры штукам у Вільні выходзіла. І ён якраз апублікаваў сам гэты тэкст. Так? І, вот, слухайце, што вельмі важна. Ён знайшоў гэты акт у архіве Магілёўскай архікатэдры. Мы разумеем, што з далучэннем, пасля падзелу Рэчы Паспалітай, далучэннем нашай зямель да Расійскай імперыі была створана новая царкоўная адміністратыўная структура, Магілёўская архідыяцэзія, якая намінальна з'яўлялася адзінай на всей территории Российской империи. Теперь на такой колоссальной территории, то есть она объединовала всех римских католиков. То есть кафедра была у Могилевской, у Могилеве. Але штука такая, глядите, далее уже в 1932 году ксёндз Ян Фіалак и Владислав Семкович выдают снова текст этого фундацыйного привилея. Это кодекс дыпламатычны контрдавіленскае, такое знакамітае археаграфічнае выданне. І яны ўжо не ведалі месца захавання якраз гэтага арыгінала, прывілея. І не буду вам весь ланцужок выкладаць, але мы можам так рэканструяваць, часткова гіпатэтычна, але можам рэканструяваць такую гісторыю, што падчас Першай сусветнай вайны адбываліся эвакуацыі, вывазы маёмасці, тым ліку з Магілёва. Мы мяркуем, што на працягу 1914-1915 архіў Магілёўскай архікатэдры был перавезены ў Санкт-Петербург. Потом стал, дарэчы, тады ўжо быў Петраградам, адразу яшчэ, калі вайна пачыналася, ён уже стал Петраградам, а не Санкт-Петербургам. І там хутчэй за ўсё у далейшым гэты архіў быў прадметам перамоваў з польскім бокам у рамках Рижского мира. Рижской мирной домовы, так, 21 года. И все, далее следы губляются. Еще и архивисты выкарыстоўваюць историки такие термины, как архивный саботаж, то есть там, видите, каб не все передавать, не штахавалось, это могло быть схавано у Петрограде, ці наадварот уже там схавано быть у Варшаве, и загинуть потым падчас Варшавского повстання, так, калі многие библиотеки и архивные сборы у Варшаве загинули падчас Другой сусветнай войны. Так что сам привилей мы не маем, что называется, на руках, але вот так счастлівы выпадак, ён двойчы выдаваўся, і, дарэчы, нешматлікі наш касцёл, які мае такую вельмі дакладную дату 14-го, видите себе, стагоддзя. Сам факт таго, што у гэты час у 14 стагоддзі адбываецца фундацыя касцёлаў, пра што ён сведчыць? Ён сведчыць пра некалькі такіх вельмі важных пунктаў. Па-першае, гэта хрысціянізацыя еще такого рэшткавага рэліктава паганского язычнага насельніцтва, якое заставалася на гэтых тэрыторыях, то есть палітыка хрысціянізацыі, катэхізацыі так вот адбываецца. По-другое, разумееце, у сярэднявеччы стварэнне парафій
гэта не толькі царкоўная гісторыя. Вот тут важна зразумець, это фактычна стварэнне парафіі фактычна з'яўляецца яшчэ стварэннем як бы пэўнай адміністратыўна-тэрытарыяльнай адзінкі. Таму што вакол парафіі як бы арганізоўвалася не толькі касцёльнае жыццё, так, але і сацыяльнае, і в пэўным сэнсе нават дзяржаўна-палітычнае, так. Так што это яшчэ апроч чаго такая структурызацыя вот гэтага як бы дзяржаўнага мясцовага арганізма. Ну і ў такім вузкім сэнсе, разумееце, Ягайла засновал гэты касцёлы на сваіх даменах, ну, землях, якія яму непасрэдна належалі, так, як вялікаму князю. То бок гэта былі, скажем, вот што я хацеў падкрэсліць, напрыклад, там же побач Друск, старажытнае ўладанне князёў друцкіх, напрыклад. Але вот гэта тэрыторыя, то есть ён не засновал на друцкіх тэрыторыях, на тэрыторыі князёў друцкіх. Вот гэты касцёл быў фундаваны на той тэрыторыі в складзе Віленскага воеводства. Это был перыяд, калі як бы вот вся дзяржава была падзелена на две часткі, плюс асобныя эти вот княствы старажытныя. І гэта якраз была тэрыторыя Віленскага воеводства, якая непасрэдна падпарадковалася і належала вялікаму князю. Вось. Так што еще такі вот аспект тут маецца на ўвазе. У вашым даследаванні сцвярджаецца, што даўнія імёны жыхароў абольцаў маюць выразную балцкую этымалогію. Якія гэта былі імёны і пра што яны сведчаць? Так, ведаеце, гэты факт прыцягнуў даследчыкаў увагу ўсё ў 19 стагоддзі, а ў 20 стагоддзі там цэлая дыскусія разгарнулася, асабліва ў польскай гістарыяграфіі. Ну, может быть, мы сёння еще трошки про гэта і пагаворым. Это цікавы выпадак гэтай дыскусіі і да таго, што мае непасрэднае дачыненне да нашай айчыннай гісторыі. Вось. Але з дакументаў уже 15 стагоддзя, калі адбываліся наданні вялікім князем Казімірам, каралём і вялікім князем, так карэктней будзе сказаць, там прыгадваюцца імёны, ну, тых селянаў, землямі якіх як бы траплялі ў падданства да вот эти вот баярства. І спіс магу адзін з іх вам зацытаваць. Там, дарэчы, не толькі балцкія імёны, зразумела, да, там што ўсё ж такі на самым усходзе Беларусі, але, ну, я думаю, вам яны будуць цікавыя. Вот пачынаецца з Кліма, далей ідзе Грычіс, Свіркліс, Юріс, Дабуціс, Ремешіс, Кушлевіч, Мантейка, Дайміка, Нарейка, ну, так само, дарэчы, чисто балцка такое, Миколай, ну, это уже может быть кто угодно, Мика, ну, тогда может быть скорочено от Миколая, либо от Михаила, Кудник, Малашка. Вот это вот в одном акте унесено, дарэчы, ў книгу метрики ВКЛ номер 3. Так? Еще есть такая вельмі явная прыгадка, вот глядите, іншыя землеўладальнікі ў абольцах мелі продкаў з балцкімі імёнамі. Саверым абальчанін, землю пустую у абольцах, дядка его держал Куркуті. Ну, Куркуть, это как бы так само такое как бы літоўскае імя. І вот ведаеце што, на гэты факт даследчыкі даўно звярнулі ўвагу, таму што, разумееце, справа не столькі ў літоўскіх імёнах, а гэта самы-самы ўсход Беларусі. Гэта Падніпров'е. Так, это, в прынцыпе, то, што ў вузкім сэнсе і ёсць Белая Русь. І Ежахманьскі, гэта прадстаўнік вот такой пазнанскай школы літаністыкі гістарычнай, ну, даследчыка Вялікага княства Літоўскага, так это вот мы можам сказаць. Ён звярнуў увагу на гэты факт, і ён параўноўваў сітуацыю таксама з Гайнаю, яшчэ з адным такім балцкім анклавам, ну, ён хутчэй ўжо ў цэнтральнай Беларусі, это Лагойскі раён сённяшні. Вось, і не буду, может быть, пераказваць всю эту аргументацыю яго, ну, але сфармулюю выснову, якую ён зрабіў. Ён прыйшоў да высновы, што відаць все ж такі вот гэта насельніцтва балцкае, якое жыло вот у абольцах і в аколіцах, там же
разумеете, фактично это не столько и не только Абольцев, тут еще целая Смолянская волость, то есть смолян знакомитые, да, які потым у 16 годзе стануць вядомымі дзякуючы свайму замку, так, які мы ведаем як Белы Ковель. Вот смолянская волость і абольцы як бы трапляюць. І ён прыйшоў да высновы ахманскі, што тут мы маем рэліктавае мясцовае балтамоўнае насельніцтва. Ну, магчыма, зважаючы на вот эти акты 15 стагоддзя, магчыма, там еще таксама былі пераселенцы літоўскага баярства, ну, літоўскага ў сэнсе этнічным, так, як мы это разумеем. Вось, і гэта ўтварыла такой як бы мясцовы балтамоўны анклаў. Цікава, што Ахманскі, можна сказаць, увайшоў дыскусію со своим наставником Лавмянскім. Ну, Лавмянскі выбітны даследчык, прафесор Віленскага універсітэту. Ведаеце, пасля Другой сусветнай вайны, ну, Вільню ўжо перададзена Літоўскай ССР, і як бы ту прафесуру Віленскага універсітэта, УСБ, універсітэта фотабаторыя, скажем так, вымушалі з'язджаць. І Лавмянскі, Генрік Лавмянскі, он пераселіўся ў Познань, это вот на захад Польшы, гэта Вялікая Польша, у адрозненне ад малой Польшы, там дзе Кракаў, Вялікапольска. І ў Пазнані ён фактычна стварыў вот новую школу гістарычнай літуаністыкі, ну, якая шмат у чым і па сёння з'яўляецца для нас прыкладам. І вот якраз Лавмянскі своим вучнем увайшоў ў дыскусію па абольцах, уявляеце себе, да? Одно местечко становіцца тэмою такой палемікі. А Ахманскі, даруйце, Лавмянскі меркаваў, што вот гэта вот ён выкарыстоўваў не балтамоўны, а літоўскі анклаў на тэрыторыі Падніпров'я у абольцах утварыўся ў выніку пераселенскай палітыкі князя Альгерда. Рэч у тым, што Альгерд быў віцебскім князем, так? Ну, до того, як стал еще великим князем. Ён зачасова был віцебскім, потым крэўскім. Ну, крэўскім адразу, потым еще віцебскім, так лепей сказаць. І вось, маўляў, ён займаўся тым, што праводзіў такую колонізацыйную палітыку, ну, в сэнсе земельным сэнсе, так? Перасяляла літоўскае баярства на ўсход дзяржавы і якраз у сваё княства, той край, якім он кіраваў. Вось. Ну, гэта гіпотэза, таму што рэальна мы не маем сведчанняў пра то, што Альгерд перасялял это баярства. Мы маем толькі вот такую інфармацыю, што он был князем віцебскім. Это, маўляў, вот з этого робіцца выснова, што ён мог сюды перасяляць гэтае насельніцтва. На нейкім этапе уже фактычна нашы з вами часы, ну, может быть, раней, это 70-е гады, такі выбітны украінскі балтыст, лінгвіст і балтыст Анатолій Непакупны. Таксама звярнуўся да гэтай тэмы. Ён так фенаменальна, ён прыехаў у Абольцы, падняў, значит, гаспадарчыя кніжкі, паехаў у Талачын, папрасіў, каб яму архіў ЗАГСа адчынілі. Да, то есть ён антропаніміку. Ён вывучаў імёны, ён как бы паказаў, што вот это, ну, написали літоўская, вельмі проста. Літоўская антропаніміка, яна як бы фігуравала праз все эти стагоддзі. І ў 19 стагоддзі яна існавала, і нават яшчэ ў 20 стагоддзі ў такім рэшткавым стане яна дайшла. Але Непакупны быў салідарны з канцэпцыяй Генріха Лавмянскага пра пераселенскую палітыку. Вось. Ну, і, дарэчы, той жа Ахманскі у водгукі сваім на працу Непакупнага таксама заўважыла, што ну, вы ніяк не зможете паказаць, што тут была такая рэальная пераселенская палітыка за Альгердам. Мы маем, разумееце, мы маем дакументальна зафіксаваныя наданні за Казімірам, ну, это 15 стагоддзе, так, праз, скажем так, праз 70 год пасля, ну, праз 100 год пасля альгердаўскіх, вот часы, і праз 70 год пасля ягайлаўскіх.
Так, сапраўды надавалі там земельныя ўладанні давалі князям і баярству. Гэта зусім не абавязкова падалежыць пярцення, потому што там як бы фігуравалі імёны ну, такія вельмі важныя, блізкія да эліты, і навряд ці на тых жа абольцах пасяляліся. Ну і вот што мы маем, вот глядзіце. То у нас усход Беларусі, Падніпров'е, гэта такія, скажем, тэрыторыі, якімі збольшага кіравалі князі друцкія, гэта частка полскай дынастыі княжскай, разумееце? І тут вот этот анклав узнікае балтамоўны. Ахмальскі нават, ну, вельмі смела. І тут все-таки я меркаваў, што гэтыя мясцовыя балты могуць быць нашчадкамі племені Голедзь, адно з старажытных балцкіх племёнаў. Ну, то бок, што я хочу сказаць, што гэта не Літва. Тут адно з балцкіх племёнаў. Але калі сапраўды вот адбываліся гэтыя наданні, разумееце, літоўскаму ў этнічным сэнсе баярству ў 15 стагоддзі, мы пра гэта ведаем, то, магчыма, адбылася, умоўна кажучы, такая як бы, ну, літаўнізацыя. Да? То есть вот гэта рэшткавае рэліктавае балцкае насельніцтва, оно ў пэўным сэнсе, можа быць, прыняла некаторыя адметнасці этнічныя літоўскія, у сучасным сэнсе слова. Так? Тым больш, што яны жылі вот і па Тарусе. Гэта ж вам не ашмянскі павет, не Воложенщина, да, вот, та гістарычная Літва, скажем, это все-таки, уласна, ёсць в узкім сэнсе Белая Русь, і вот у гэтым атачэнні славянамоўнага насельніцтва мы маем гэту вот выспачку балтыйскую. Я меркую, калі вы запытаецеся раптам маё меркаванне, я все-таки меркую, што гэта сапраўды гэта мясцовае насельніцтва з'яўляецца рэліктавым балтамонам. Яно жыло на водападзеле дніпровска-дзвінскім, такой пэўнай ізаляцыі. Гэта, відаць, што дапамагло яму захавацца. Ну і то, што фундуецца касцёл, адбываецца хрост. Это означае, што, відаць, што все-таки яны былі еще на 14 стагоддзе. Яны былі паганцамі, язычнікамі, і Ягала іх мог хрысціць, ну, ясна, што толькі ў рыма-каталіцкую веру, правда? То есть по рыма-каталіцкаму абраду. Вось, і таму там узнікае такая даволі трывалая каталіцкая супольнасць, грамада, якая, ну, некалькі стагоддзяў кансалідавана трымалася. Вось. То бок, мои даследаванні, які я праводзіў, да, дазволілі мне прыйсці да высновы, што вот гэта каталіцкая грамада, якая еще існавала ў 19 і першым палове 20 стагоддзя. Ну, мы маем сёння касцёл, але не ў Абольцах. У Абольцах уже няма касцёла, на жаль. А ёсць у Талачыне касцёл. Так, так вось, канкрэтна вот эта каталіцкая грамада абольская, гэта нашчадкі тых балтаў. Да, то есть того як бы рэліктавага насельніцтва балтыйскага. Яны сталі каталікамі. Ну, разумееце, конечно ж, у 19 стагоддзі адбываліся свае трансфармацыі. Дарэчы, вот яснае разуменне, што ўвогуле у сучасным сэнсе этнічная польская нацыя это ўвогуле прадукт 19 стагоддзя, так? Раней існавала польская нацыя шляхецкая, такая палітычная. Уласна за заборамі, за падзеламі, у розных вот краінах так фенаменальна сфармавалася новая польская нацыя, і як бы бачыце, была такая палітыка и польского костела, треба сказать, да? Ну, это был маркер для поляков, католичество, да? То, что вот мы католики, тому мы вот, поляки, да? Для поляков это вельми важно. И, разумеете, вот эта вот политика, она транслявалася все ж таки и на наших территориях, зусім не польских, разумеете? Ну, я не ведаю, там гістарычна, можна сказаць, літоўскіх, альбо вот вогуле нават рэгіён Беларусь, нават вот, конкретно. І то, што мы маем сведчанні па 19 стагоддзю, то як бы вот эти люди уже фіксуюцца, разумееце, што, ну, як палякі. То есть у іх як бы вот этого успаміну пра балцкасць іх уже
не было. Так? Але цікава, што антрапаніміка, імёны, да, імёны ще цыркулююць такія традыцыйныя. Ну, ведаеце, калі ёсць сямейныя імёны, да, з роду ў род яны перадаюцца, так, з пакалення ў пакаленне, то вот яны як бы таксама выкарыстоўваюцца. Вот частам там ёсць балцкія імёны, но вот яны выступаюць як вот католікі і ставіцца знак роўнасці палякі. Вот, разумеете, это вот как бы гісторыя 19 стагоддзя, хаця 20 стагоддзя магло прынесці і прынесла вельмі рэзкія змены ў эту этнаканфесійную сітуацыю. Ну і каб скончыць па сярэднявеччу, я дам вам статыстыку, якую прапанаваў Ежы Ахманьскі, ну, на базе тых дакументаў, якія яму былі даступныя, так. Зразумела, што ў Абольцах жылі не толькі вот эти балты, жылі і ўсходнія славяне, ну, прынамсі, па веравызнанню, так. Не думаю, што эта статыстыка такая, як бы, ідэальная, таму што, ну, на базе толькі зроблена на базе аналіза антрапанімікі актаў надання. Дык вось, тым не менш, Ахманьскі паказвае, што паводле яго падліках 58% вот у гэты перыяд 14-15 стагоддзя гэта былі балты у Абольцах, 42, як это пішуць, русіны. Ну, я не ведаю, там, ці ўсходнія славяне, там, ці, ну, может, нехто скажа, там, беларусы, ну, просто, разумеете, сёння яны все беларусы. Вот, как бы, да, это, то есть мы маем, как бы, сёння іншую, как бы, ситуацию, новую модерную нацию, так, и вот продками этих вот белорусов, да, вот, есть и гэтыя русины православные, и католики, якія паходзяць з этого балтского реліктного насельніцтва. По-своему, так само, я не веду, я бы сказал, что такая, как бы, мини-модель белорусского этногенеза. Якая далейшая гісторыя касцёла і парафіі? Слухайте, даволі цікавая гісторыя ў 17 стагоддзі гэтай парафіі, таму што на базе парафіі у 1619 годзе вільнскі біскуп Валовіч, а это была вільнская дыяцэзія, да, повторюся, засновуе беларускі архідыяканат. Вот гэтыя архідыяканаты, архідыяканы гэтыя, яны як бы дапаможнікі, памочнікі біскупаў на месцах. Ну, вот той пэўны адзінцы, дзе ім вылучаюць эту тэрыторыю. І трошечкі, правда, даследчыкі касцёла адзначаюць, ну, такую розніцу паміж вот функцыянаваннем архідыяканатаў на ўсходзе Еўропы, на заходзе Еўропы, таму што на заходзе Еўропы, дарэчы, гэтыя адзінкі былі дыяцэзіі больш кампактнымі, ну, скажем так, больш населенымі, да? Большая шчыльнасць насельніцтва. У нашай сітуацыі, ну, мы маем велізарную вільнскую дыяцэзію, так скажем, ну, ёсць асобная жмуцкая, асобна там валынская, якая частку берасцечна нашай пакрывае. Але вот дыяканаты, якія ствараюцца, высвятляецца, што яны не проста памочнікі біскупа, яны, в прынцыпе, такія рэальныя мясцовыя адміністратары. Так, вот, такое, як бы, невялічкае, але адрозненне ёсць. Ну і назва сама. То есть, якраз вот назва фіксуе беларускі архідыяканат. Яна фіксуе то, што тут сапраўды існаваў гэты рэгіён, і ўсе так успрымалі як Беларусь. Ну, вот потым з этого, как бы, рэгіёна і пачалося пашырэнне вот этой назвы на весь край. Наколькі доўга ён існаваў, праблема такая ёсць, таму што у дакументах сінода ўжо 18 стагоддзя, напрыклад, там 1744, мы не знаходзім прыгадак пра беларускі архідыяканат, а наадварот нават прыгадваецца, што аболецкая парафія знаходзіцца ў складзе аршанскага дэканата. Так. І нарэшце мы маем рашэнне 1848 года пра скасаванне беларускага архідыяканату. Ну, фактычна, як мне уяўляецца, гэта было скасаванне структуры, якая не дзейнічала. Ну, тым не менш, вот это по-свойму
працяглы, скажем так, эпізод 17 стагоддзя, па-свойму вельмі цікавы, падкрэслівае ролю абольцаў у межах касцёла, ну, тым ліку такім адміністратыўна-тэрытарыяльным. У расійскую імперыю, дарэчы, абольцы патрапілі не па першаму, а па другому падзелу Рэчы Паспалітай, то есть даволі позна, у 1793 годзе. І я паўтаруся, яны ўжо тады уваходзілі ў склад магілёўскай архідыяцэзіі, і відаць вот дакументы якраз у Магілёў, так, з абольцаў і былі пераведзены якраз у гэты перыяд. Якім быў ранейшы касцёл, мы не можам сказаць першапачаткова, но ён быў драўляны, відаць, што так мы мяркуем. Мы маем ужо звесткі пра тое, што ў 1809 годзе пачынаюць узводзіць новы драўляны будынак абольскага касцёла, ну, уже под новым тытулам Божьей Маці і Святого Тамаша Апостола, то есть как бы пашыраецца назву. Вся эта гісторыя абалецкага касцёла ў 19 годзе не была бесправблемнай. Ну, напрыклад, мы под 1868 годам маем прыгадку таго, што царская адміністрацыя скасавала дазвол на знаходжанне ксяндза ў абольцах. Ну, а это што азначае? Это фактычна азначае ліквідацыя самастойнасці парафіі. Разумееце, калі, в прынцыпе, няма свайго ксяндза. І сапраўды абольскі касцёл стаў філіяльнай капліцай парафіяльнага касцёла ў Талычыне. Вот так бы там эта сітуацыя так як бы і ўжо была закладзена. Але зноў, глядзіце, які вельмі дзіўны рэч адбываецца. Па 1868 годам мы маем звесткі, што ў абольцах 60 дамоў і 265 жыхароў. З іх 200 іудею, 52 праваслаўных, 3 каталікі. Але уже напрыканцы 19 стагоддзя сітуацыя так змяняецца, і ў 1893 годзе зноў аднаўляецца аболецкая парафія, і там аказалася дастаткова каталікоў. То есть, вот, ну, як это ацэніць, да? Адкуль яны як бы з'явіліся. Ну, ясна, што акруга долучылася. І, дарэчы, еще вельмі важны быў указ царскі 1905 года про веротерпимость. Ну, вот после революции 5 года я хочу сказать, что Российская империя сапраўды на нейкі час, ну, до войны, да, Першая светная, потом революция, вот на этот час, на это десятигодие стала не то что либеральной, но больше либеральной краиной. В плане друку там была отменена папярэдняя цензура, например, да, был створен некий такі прототип парламента, протопарламент, вот Дзярждума, так. И у тым ліку был принят указ про веровызнание, и дозволено уже было, например, с православия пераходзіць у іншыя канфесіі. І, дарэчы, мы ведаем, статыстыка розніца, але мы ведаем, што гэта працэс на наших землях адбываўся даволі актыўна. І, дарэчы, многія былыя грэк-католікі, уніяты, так, яны якраз ужо пераходзілі, ну, то есть яны памяталі, заховала сямейная традыцыя, што іх продкі былі грэк-католікамі, і яны ўжо пераходзілі ў рыма-каталіцтва. То есть этот процесс как бы фиксуется документально. Ну, не ведаю, як это все адбывалася ў абольцах. У нас все-таки, бачыце, адчуваецца, ну, пэўнае абмежаванне документальна. Но тым не менш, там стало некалькі, зноў там пад пару сотняў парафіян, так что каталіцкую парафію можна было зноў смело аднаўляць у абольцах. Ну, вот бачыце, такія вот хвалі, да, вот оказывается, не толькі дэмаграфічныя, але канфесійныя вот адбываюцца. У 1809 годзе збудаваны новы касцёл, драўляны касцёл у абольцах. Ці вядома нам прозвішчы ксяндзоў, якія ў 19 стагоддзі служылі у абольцах? Некалькі вядома. Я не магу даць вам поўную панараму, так, зноў паўтараюся, там што мы не маем нармальна у выглядзе архіва Магілёўскай архідыяцэзіі, дзе, в прынцыпе, все это было распісана. То есть, як бы вывезли у Петроград,
там магло нешта застацца. Потым нешта вывезли ў Варшаву, уже парижскую меру, и там это загинуло. То есть, разумеете, проблему базы крыніц. Она такая серьезная. Но тым не менш, некалькі імёнаў мы ведаем. Вот адразу ад будовы нового касцёла мы маем прыгадкі імя ксяндза Антонія Маевского, фактично ад будаўніцтва этого нового касцёла. Потым перапынак у часе уже по 1834 годзе прыгаданы ксёндз Казімір Дабкевіч. Далей мы маем прыгадкі ксяндза Енджы ці Анджея Жаўрыда. Потым зноў этот перапынак. І вот ужо 20 стагоддзе, 1910-17, вельмі цікавыя такія постаці прыходзяць на аболецкую парафію. Ксёндз Францішак Цыбульскі. Ну, ён з 10-го года служыў у Абольцах. У 17-м годзе его, ведаеце, узніклі такія сур'ёзныя праблемы. У яго ўзнік канфлікт з мясцовай царскай адміністрацыі. И ему присудили месяц зневолення, але была такая форма, можно было пойти на фронт капелланом. Ну, ксёндз, конечно, мог пойти капелланом. Ясно, что в российской армии, императорской, там же, вы разумеете, там хапало и католиков, и православных, и мусульман, и всем треба было ставить капеллана. То есть Францішак Цыбульскі пошел капелланом у российскую армию. Тады он жыццё ўратавалася, але ўвогуле канец его такі жыцця был даволі сумны. У 1942 годзе падчас аперацыі Полен-Акцён, это нямецкай карнай. Тады Францішак Цыбульскі служыў у Лідзе. Ён з іншымі лідскімі ксяндзамі, 16 ксяндзамі быў арыштаваны, атрымаў у вязніцы у Лідзе і быў расстраляны потым нацысцкімі акупантамі ў лесе на стрэльбішчы нямецкіх казармаў пад Лідай. Вот, ну, это ксёндз, які вот 7 год служил у Абольцах. Да? То есть это вельмі важная постаць для гісторыі Абольцкага касцёла. Далей мы таксама маем прыгадку, такую незвычайную, уже пасля Францішка Цыбульскага пробашчам у Абольцах ставіцца ксёндз Александр Астрамович. Ну, аматарам літаратуры беларускай ён вядомы як беларускі паэт Андрэй Зязюля. Ну, это такая постаць, конечно, неординарная, хочу вам адразу сказать. Ужо да вот свайго абольцкага перыяду ён уже был вядомы як паэт, як літаратар, уже выходзілі многія его кніжкі. Ён, дарэчы, был адзін з арганізатараў з'езду беларускага каталіцкага духавенства у Менску вот как раз в 17 годзе. Так бы ён был засведчаны уже вот у такім нацыянальна-культурным жыцці, как бы не толькі духовным. Вось мы, на жаль, не маем такого падрабязнага апісання его дзейнасці, але мы можем пэўна сказаць, то, што нам вядома, што ён праводзіў беларусізацыю касцёла ў Абольцах. Ведаеце, калі вы прыгадаеце рэаліі пачатку 20-го стагоддзя, цяпер яшчэ палова 20-го стагоддзя, вы павінны разумець, што такія працэсы ішлі не без скрыпу, не без праблем. Ведаеце, культурныя звычкі, яны вельмі важны, так? І людзі як бы не гатовыя так вот адразу адмовіцца, скажем, ад звыклай літургічнай мовы, так? Ад мовы казання, лепей так сказаць. Вот. Да, мы разумеем, маем многа выпадкаў, калі і парфіяне патрабавалі якраз польскай мовы. Тым больш я уже вам паўтарыўся, што вот это такая как бы этнокультурный тумблер как бы переключился. То есть вот былые балты реликтовые, они захавали свое католицкое веровызнание про все эти стагоддзі, так? Не только за периоды там Речи Посполитой, вот они Российской империи, да, трымаліся свой веры. И, конечно же, вот 19 стагоддзя это период, калі пашыралася у тым ліку праз касцёл, вот это новопольская свядомасць. И им цяжка было адмовіцца, конечно, ад польскай мовы. Ясно, что эти процессы адбываліся
может быть, не без конфликта. Тому тут стратегія такая, што не варта, может быть, форсировать такія рэчы, але мець реальную уяўную такую праграму дзеянняў. І то, што я зразумеў, даруйце, паўтаруся, што звесткі вельмі такія абрывістыя, такія уломкі толькі звестак, но тым не менш, мне падалося, што наш герой ксёндз Александр Астрамович, ён якраз праводзіў паступовую, вельмі так, может быть, павольную, але свядомую беларусізацыю, у тым ліку і абалецкага касцёла. З 23-го года парафія лічылася вакантнай. Ну, вот уже ў 25-27 годзе пробышчам быў ксёндз Уладзіслав Жанярович. Ну, таксама чалавек непростага лёсу у далейшым. Ведаеце, потым ён прайшоў і Салаўкі, зневоленне у Салаўках, там у Новосібірску, ну, зразумела, у Сібіры сидзеў. Ну і па пастанове Смаленскай тройкі, так званай, у 1937 годзе ён быў расстраляны. Вось. І гэта, ну, апошні ксёндз, з імя якого мы ведаем, вот, з аболецкіх. У далейшым праца, ну, дзейнасць касцёла была прыпынена у абольцах. Будынак уже пасля вайны был перабудаваны, ну, ён існаваў, то есть там нейкія падшкольны становы ён выкарыстоўваўся, вось, і был ужо разбураны ў 60-е гады 20-го стагоддзя. Вось. Але месца яго засталося, нават зрабіліся спробы его такого, ну, верыфікацыі, і на сёння гэта месца ушаноўваецца. Спадар Олег, хацела запытаць, ці засталіся апісанні, фотаздымкі, як выглядаў касцёл у 19-м, пачатку 20-го стагоддзя? Ну да, вот той, про які мы кажам, потому что самый першы касцёл, конечно, ну, ягалаўскі, що мы не можем нават уявіць, ну, прыблізна можем, конечно, уявіць, але зусім нема звестак. Але па гэтаму касцёлу вот з 19-го стагоддзя, які фактычна існаваў першы палову 20-го стагоддзя, мы маем вельмі пэўнае сведчанне. Рэч у тым, што непадалёку ад абольцаў знаходзіўся маёнтак свяцкіх, так, з роду Слепаўрона. Маёнтак назывался Беліца, альбо Старая Беліца ў Сенінскім раёне. Потым уже, ну, у савецкі час вельмі так цікава перайменавалі Полымя. То есть это Полымя, ну, так па-беларускай его вот назвалі, гэта маёнтак. І у гэтым маёнтку была бібліятэка і вёўся фотоархіў. І вот якраз адзін з мясцовых фотографаў Казімір Скурэвіч у 14-м годзе зрабіў серыю здымкаў у тым ліку абалецкага касцёла. І сам жа гэты архіў такім, ну, не ведаю, дзіўным ці шчаслівым лёсам трапіў у Варшаву, і ён захоўваецца у бібліятэцы народовай. Он сам бібліятэцы у Варшаве. І сапраўды мы маем магчымасці пабачыць там аболецкі касцёл, может быть, вы потым і прадэманструеце нашым шаноўным слухачам і гледачам. Можна так вельмі караценечку даць такую мастацтвазнаўчую характарыстыку, што это касцёл ці будынак пабудаваны пад уплывам стылістыкі позняга барока, але ўжо там заўважны класістычныя рысы. Вот там ёсць такі порцік, абсолютно не баракальный, цалкам классистичный, с 4 колоннами. Так? То есть вот 1809 год, то есть как раз вот, понимаете, на наших землях это переход от позднего барокко до такого же выразного классицизма. Але слухайте, толькі гэтымі здымкамі, ну, наши знаходкі не абмяжоўваюцца. Вельмі цікава, у 1939 годзе, ну, фактычна вот перыяд закрыцця касцёла, перед закрыццём самим было праведзена фотафіксацыя інтэр'ерная. То бок, апроч знешняга выгляду, мы яшчэ маем інтэр'ерныя здымкі гэтага касцёла і плюс званіцы. Так? Мы бачым, што знутры касцёл драўляны. Ён быў патынкаваны і, дарэчы, таксама
меў вельмі такія выразныя баракальныя рысы, вот амбон, як там выглядае, это все такое вельмі спелае, такое, ну, наша барока. Так? Што еще цікава, в таких кароткіх апісаннях мы маем прыгадкі там некаторого інвентару, касцёльнага інвентара. Да, прыклад, прыгадваецца пазітыўнік. Слухайте, я думаю, что ж такое? Я пачаў шукаць. Ну, цікава, правда? Я нават не уяўляю, прызнацца. Запісана пазітыўнік. Пазітыўнік, да. І потым у мастацтвазнаўчай літаратуры, музыказнаўчай, даруйце, у музыкалагічнай літаратуры я знайшоў, што гэта музычная скрынка. Так, то есть вот запускалася некая мелодыя, так, под якой можна было как бы праводзіць набажэнствы І атрымоўваць пазітыў. Да, і там что вельмі даўні пазітыўнік, то есть еще, ну, что значит вельмі даўні? Ну, давайте 19 стагоддзя будем лічыць, может, там середина 19 стагоддзя, ну, такие вот уже наши фантазии. Там знаходзілася 5 алтароў у касцёле, намаляваных аптычна. Ну, кстати, аб'ёмна, так вот написано аптычна. Ну і сапраўды вот вельмі цікава была публікацыя корэспандэнта каталіцкага агляду, так, і ён азначаў, што вот у мясцовым архіве, ну, можа, я так разумею, архіў парафіі, ён пабачыў дакументы ад 1461 году. То есть вот такие, как бы, ну, 15 стагоддзя документы, это для нас, конечно, великая редкость. Значит, нават у той перыяд у 19 стагоддзя еще не все до конца перадалі ў магілёўскую архікатэдру, так, нешта еще захоўвалася і ў абольцах. Ну і такая цікавая прыгадка, што сам касцёл належаў до 5 класы, а ў расійскай імперыі все так было рэгламентавана. І церквы, і касцёлы кожны адносіў да сваёй класы, ну так па значнасці адміністратыўна. А што это какое-то мело значение? Класнасць вызначала жалование пробыща. И вот, потому что 5 класс, значит, пробыщ ксёндз Енджи Жаурт атрымлівае ў год 230 рублёў срэбрам. Ну, может быть, не супер, но это, в принципе, такой больш-менш такі нормальный заробак, тым больш як бы на правінцыі, да, разумееце. Вось. Што ж тычыцца уже па гісторыі самой парафіі, касцёл пасля 27 года фактычна звесткі адсутнічаюць. Дарэчы, вядома, што ў часы другой сусветнай вайны там дыслакаваўся нямецкі гарнізон, то есть яны занялі і касцёл, будынак касцёл, так лепей сказаць. І вот мясцовыя жыхары прыгадваюць, ну я магу толькі на іх спасылацца, прыгадваюць, што немцы зрабілі там стайню. Так, у самім будынке касцёла, але касцёл уже был перед этим якраз зачинены. Вот эти вот здымки 39 года, яны нам показывают, якраз, чым яны важныя, яны показывают зачинены касцёл, але весь интерьер еще захоўваецца. Куды это все разошлося? Я не ведаю сказаць, могу сказаць. Зусім недавно я у Крэве побачыў абраз Маці Божай Крэвскай, ну, зусім невядомы, так? Нідзе пра не пішуць, не ведаюць пастаўзнаўца, але ён са старого касцёла крэвскага. І просто калі знішчылі стары касцёл, ну, перарабілі яго на амбулаторыю. Вот у нейкай сям'і гэты абраз захоўваўся. Я тут невялікі спецыяліст, но то, што пабачыў пад шатамі, ну, это баракальны абраз, ну, мінімум 18 стагоддзя, может быть, конца 17 стагоддзя. Чаму я ту гісторыю прыгадваю, што я, напрыклад, не выключаю, што нешта з інтэр'ера, значит, абольскага касцёла недзе у сем'ях яшчэ можа захоўвацца. Вот, тым больш, што абольцаў тут няма касцёла ўжо, так? Был касцёл, я думаю, может быть, мясцовыя акругі яны б нешта і прынеслі. Спадар Олег, на месцы колішняга касцёла ў 2018 годзе быў пастаўлены памятны знак. Як вызначылася месца, што гэта менавіта тое месца, дзе быў касцёл, што засталося, пра што сведчыць, што на гэтым месцы касцёл калісьці быў? Слушайте, ну там такая вот ситуация. Сами абольцы — это местечко. Ну, то есть реально как бы довольно великое местечко. Реально у 19 стагоддзі, 18-19 стагоддзі там фіксуецца па документах местечко абольцы.
вёска ці прадмесце старыя абольцы, фальварак абольцы, і еще прадмесце Калябань. Это вельмі цікава, таму што у літоўскай мове замена адбываецца П на К. Плебань — клебань. Клебонос — это плебан. Заметьте, да? То есть абсолютно как бы вот касцёльная тэрміналогія. І, дарэчы, яна таксама сведчыць пра то, што это тут было балцкае насельніцтва. Так вось, вот это прадмесце, частка сённяшняго мястэчка Абольцы, сёння гарадок. В гістарычным сэнсе это, конечно, мястэчка. Значит, як Калябань, яно вядомае. І апроч таго, там ёсць пагорак, дзе вот была эта школа, а школа, вядома, знаходзілася вот этих адным з касцёльных будынкаў. По-другое, еще вот Ольга Леўко, якая займалася, она ж такі выбітны археолог, якая займалася даследаваннем якраз Падніпров'я і Падвіння рэгіёну, нават больш Падніпров'я. Яна наўмысна там 2 разы выязджала і там знайшла следы старых могілак. Побач з гэтым пагоркам расчысцілі гэта надмагіллі, там былі падпісаны па-польску, некаторыя шляхецкія надмагіллі, было вядома, што могілкі знаходзіліся каля касцёла, так, якраз недалёка. Так што, слухайце, высвятляецца, што лакалізацыя месца касцёла адбылася даволі дакладна. Вось, і я потым чытаў, дарэчы, прэсу мясцовую талачынскую, дакавіднага эпоха там, знаете. І там прыехаў малады лекар з Віцебска, его прызначылі, там ёсць амбулаторый, і яна знаходзіцца побач якраз з месцам этого касцёла. І ён был таким рухавіком все это працэсы, і вот сапраўды адбылося то, што вы распавялі, быў усталяваны памятны камень з удзелам мясцовай адміністрацыі, уладаў, так. Вось, і там как бы было зафіксавана, што это вот месца аднаго з самых старажытных касцёлаў у Беларусі. Вот такі был эпізод цікавы і прыемны. І зараз этот камень стаіць. Але парафія, паўтаруся, што вот у Талачыне самім, да, ёсць вялікая, адносна вялікая парафія, но она ўжо как бы атрымліваецца і пакрывае вот весь раён. Спадар Олег, дзякую вам за вашы даследаванні. Дзякую, што падзеліліся з намі і заходзьце да нас часцей. З задавальненнем, спадзяюся, будуць нагоды для гэтага. І пажадаем Радыё Марыя не губляць аптымізм, прагматызм і мець надзею, што мы будзем мець такую магчымасць регулярно чуць Радыё Марыя і прыязджаць. Так што трымайцеся, а мы чым можам вам дапаможам. Дзякуй. Дзякуй вялікі, не губляем надзеі. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.